Нядаўна мы святкавалі дзень народзінаў дуба старадуба. Гэта самы стары дуб лесу. І на нас хацела напасці злая піла. Але мы абараніліся. Было нават і не страшна. А потым мы спявалі песні і вадзілі карагод. Такі цудоўны дзень лесу атрымаўся. Вось тут мы сустракалі ўзыход сонца. Тут будзе добра. Ой, як тут брудна. Так, відаць, хтосьці адпачываў тут да нас і не прабраў пасля сябе смецце. Рыба-лыба! А яны мне падабаюцца. Вось так, даражэнькая, ўсё добра. Вось што бывае, калі не прыбіраць пасля сябе смецце і бруд. Юля, а давай тут усё прыбяром. Я не хачу, каб Карунчык, ці Зосечка, ці хто яшчэ параніліся. Выдатная ідэя, цалкам падтрымліваю. Яны не падабаюцца. Вось тут. Так нашмат лепей, правда? Так, усе прыйдуць на пікнічок, а тут прыгоженька. Правда, рыба-лыба? Сапраўды, хутка прыйдуць нашыя сябры. Давайце рыхтаваць пікнічок. Здароўкі! Які пах! Да пабачэння! Далучайцеся, Зосечка. Юля, мне падалося, ці гэты пень варушыўся. Эй, давай без косокоток! Ой, што здарылася? Дзяма, у нас тут жыве пень! Пра пень? А ты тут адкуль узяўся? Мяне вагоўка рацыя выклікала. Прыём, казала рыба-лыба ў бядзе. Я і прымчаў. Так, мы ёй дапамаглі. Я за вами з дня лесу назіраю. Вы цікавыя. Ну, пабараняйце, рыбу-лыбу ратуеце, смецце прыбірайце. Можа, і жыць тут хочаце. Так, мне тут вельмі падабаецца, але... Але што? Але пасля вакацыі мы мусім вярнуцца ў горад. Але з'язджаць не хочацца. Не. Хочацца тут застацца. Так. Расстаться с сябрами не хочется. Не. Кто там сверху? Жила б тут. Так. Дык чего ж ты хочешь? Хочу застаться тут и ніколі не расставаться с Дзёмом, с Лімачком и з астатнімі. Так, застаться хочешь тут? Так. А з'їжджати не хочеш? Не. Ды досить ужо, спадар пра пень. Зноўку вы за сваё. Зразумела. Вітанкі, Слімачок. Калі вы ведаеце, чаго вы хочаце, у нашым лесе ўсё магчыма. Маё жаданне можа споўніцца? Магчыма. Бо хацець, значыць, магчы. А як гэта? Чулі калі-небудзь пра папараць кветку? Не. Сур'ёзна? Гэта чароўная кветка, што цвіце ў купальскую ноч. Кажуць, яна спаўняе жаданні. Ну, не перабольшвай. Не жаданні, а жаданне. А яшчэ дапамагае разумець жывёл, птушак і нават расліны. Але з гэтым вас і так усё добра.
Але папараць кветку яшчэ ніхто з маіх знаёмых не бачыў. А як яна выглядае? А як яе знайсці? Вельмі лёгка. Вось жа яна. Цю-цю-цю-цю-цю, кветку вы знайшлі. Цю-цю-цю-цю-цю. Птушка блюз? Гэта папараць кветка? Магу быць кветкой, магу быць табой, але лепш заставацца сабой. Поверили! Поверили! Папараць кветка цвіце один раз на год у купальскую ночь. Даруйце, сябры. Яго жарты бываюць нясмешныя. Юля, а купалі хутка? Ну так, праз некалькі тыдняў. А давай пашукаем папараць кветку разам. Ведаеш, але ж гэта будзе ноч, а ўначы усе маленькія козачкі мусяць спаць. Але ведаеш што, Зефірка? У такую асаблівую ноч я лічу, што мы можам зрабіць выключэнне. Як табе? Як на Новы год? Так, як на Новы год. Ура! Будем шукаць папараць кветку разам! Так, нас чакае цудоўная ноч. А пакуль давайце ладзіць пікнічок. Давайте. Мы з Зефіркай прыгатавалі пірог. Пустай! З капустай! Сама гатавала. Ура! Прыгожая. Мне капусткі, мне капусткі. Мне таксама. Оп. І я. Трымай, слімачок, і табе. А табе, рыбка, ось гэта. Зефірка, а як ти її їш? Яны мне падабаюцца. Жую. А як ты так робіш? Что? Shoo-ba-dum-ba-bum.